Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і сёння мы паглядзім на гульні, якія мусяць выйсці ў траўні. Часу зараз ні на што не хапае, таму адразу пераходзім да спісу. А пра рэшту навін напрыканцы відэа. Пагналі! І першая гульня ў нашым травеньскім спісе – Resident Evil 8. Вёска. Той жа галоўны герой, што і ў сёмай частцы, амаль той жа геймплей, але ў іншых дэкарацыях. Гэтым часам у ворагах мусяць быць і вампіры, і ваўкалакі. І велічэзная жанчына, праз якую усе і чакаюць гэтую гульню. А выйдзе вялікая жанчына 7 траўня на кампутарах Xbox і PlayStation. Наступная гульня – онлайн PvP PvE сімулятор банды злодзеяў Hood, Outlaws and Legends. Вам трэба прабрацца ў замак ці крэпасць са скарбамі, сцібрыць ключ і абрабаваць тамтэйшых уладароў. Каманда ворагаў робіць тое ж самае. На выбар 4 персанажы: лучнік, стэлс-паляўнічы, танк-ваяр і містычны чараўнік. А пасля паспяховых выпраў вы можаце паляпшаць і упрыгожваць сваіх персанажаў. Выйдзе не Робін Гуд 10 траўня на кампутарах Xbox і PlayStation. І яшчэ адна гульня, якая выйдзе ў траўні – Mass Effect Legendary Edition. Перавыданне першых 3 гульняў Mass Effect'а з палепшанай графікай і крыху выпраўленым геймплеем. Для новага пакалення кансоляў і, канешне, кампутараў. Хіба нічога не трэба дадаваць пра гульні Mass Effect. Таму усім, хто не паспеў пагуляць, ці пагуляў, но не паспеў набыць арыгінальную трылогію, чакайце 14 траўня. Таксама 14 траўня выйдзе Subnautica Below Zero. Працяг прыгодніцкай гульні, але зараз у арктычным рэгіёне на той самай планеце. Акрамя прыгод пад вадой, будзе магчымасць выйсці і на паверхню, але там прыйдзецца змагацца з нізкай тэмпературай. Усім, каму падабалася арыгінальная гульня, ці падобныя гульні, як, напрыклад, Breath Edge, чакайце 14 траўня на кампутарах Xbox і PlayStation. Дарэчы, таксама 14 траўня арыгінал Subnautica выйдзе дзе, як бы вы думалі? Nintendo Switch. А наступнае – перавыданне эксклюзівай Sony на кампутарах. Гульня Days Gone. Натоўпы зомбі, матацыклы і досыць цікавая, хоць і прадказальная гісторыя. Калі вас цікавяць гэткія гульні з адкрытым светам, магу параіць набыць са зніжкамі. Некалькі добрых гадзін вы дакладна атрымаеце. Магчымасць набыць, але без зніжак, з'явіцца 18 траўня. Можа, нават сам калі-небудзь набуду і перапрайду ў вышэйшай якасці. Калі порт, як заўсёды, не прасруць. І апошняя гульня на сёння – Biomutant. Гульня, пра якую ўпершыню казалі хіба ў 2016 годзе. Выглядае цікава і адначасова падобная на шмат якія гульні. Assassin's Creed, апошняя Зельда, Shadow of Mordor і War, і нават Devil May Cry. Але і зусім копіяй назваць немагчыма. Як немагчыма сказаць, што будзе адбывацца ў гульні. Экшн-бойкі, крафтынг, падарожжы – гэта зразумела, але падрабязнасцей неяк мала. Таму даведаемся больш 25 траўня на кампутарах Xbox і PlayStation. І на гэтым усё. Прыйшоў час развітвацца. Калі мая зязюлька не з'едзе куды-небудзь разам з дахам, абяцаю могілкі добрых ідэй да лета. Самі могілкі на могілкі не запіхаеш, бо лягчэй падзяліць на 0. Да і з перакладамі ёсць навіны, але пра іх таксама на могілках, якія ўжо 2 разы абнаўляліся з часу 3-й гадавіны. А каб паскорыць працэс, я з вамі развітваюся і дзякую за прагляд. Да сустрэчы ў наступных відэа. Бывайце! Дарэчы, дзе 5-й PlayStation увогуле, а? Ён хіба таксама чакае могілак.